Живописные берагі рэчкі Лясной на тэрыторыі заказніка Бухскі ў Брэсцкім раёне адны з самых папулярных месцаў адпачынку брэстаўчан і гасцей у летні сезон. Хаця яны і не з'яўляюцца афіцыйна вызначанымі, але людзі ўсё роўна з ахвотай прыязджаюць сюды. Тут можна вудзіць рыбу, купацца, прымаць сонечныя ванны. Толькі вось далёка не ўсе адпачываючыя разумеюць, што адпачынак гэта яшчэ і абавязак пакінуць пасля свайго наведвання такіх месцаў чысціню і парадак. Ужо 4-й год запар перад пачаткам летняга сезону арганізатары па сваёй ініцыятыве імкнуцца правесці такія месцы адпачынку у парадак і паказаць, як неабходна адносіцца да навакольнага асяроддзя, а не лічыць гэта абавязкам каго-небудзь іншага. За эти годы Брестской областной организацией Белорусского общества охотников и рыболовов убрано около 250 километров береговой линии, около 210 кубических метров мусора. Хочу сказать, что с каждым годом, выходя на береговую линию, конечно, мы уже не встречаем того объема, который был изначально, когда мы начинали. Акцыя «Чысты берег» – адна са складаючых месячніка па добраўпарадкаванні тэрыторыі і навядзенні парадку на зямлі, які праходзіць у вобласці. Ініцыятары і каардынатары прыродаахоўчай арганізацыі вобласці. На гэты раз да правядзення актыўна далучыліся і члены абласной грамадскай арганізацыі БРСМ. Основная задача территориальных органов Минприроды – это обеспечение надлежащего качества водных объектов. На сегодняшний день 70% водных объектов Брестской области имеют экологический статус хороший и отличный, а 30% имеют экологический статус как удовлетворительный. Ведь чистота рек в первую очередь зависит и от чистоты берегов. Молодежь Бреста, Белорусский республиканский союз молодежи, конечно же, считает своим долгом принять участие в таких мероприятиях, потому что на самом деле мы любим свою страну и мы хотим, чтобы она была чистой. Скажем так, весь апрель мы убирали и воинские захоронения, и участвовали в республиканских субботниках. И вот акции по уборке именно водоемов тоже нам немаловажно, потому что на самом деле это красивые места нашей Брестщины, мы должны за ними следить, и мы в ответе за их чистоту. Толькі ў адным месцы ўдзельнікі акцыі сабралі шмат мяхоў бытавога смецця. І гэта пры тым, што актыўны сезон адпачынку яшчэ не пачаўся. Акцыя «Чысты берег» паказала, што работы ў навядзенні парадку на зямлі і добраўпарадкаванні яшчэ шмат.